У гэтым годзе ўпершыню на злёт прыехала моладзь з Бранска. Праграма насычаная: веласіпеднае фігурнае ваджэнне, турыстычная паласа перашкод, перацягванне каната, бітва дыджэяў і нават стральба з лука. Але галоўнае не спаборніцтва, а жывыя зносіны і новыя знаёмствы. Команда не может состоять из одной организации. Обычно это такая сборная солянка, чтобы друг с другом познакомились, обменялись контактами. И ребята из разных сфер, буквально от учителей, понятно, от спортсменов, заканчивая врачами, инженерами и другими профессиями. Адзінства 2026 не толькі свята для гасцей, але і падарунак раёну з разлікам на будучыню. Да адкрыцця злёту комплексна добраўпарадкавалі тэрыторыю вадаёма на вуліцы Лермонтова. Цяпер тут ёсць валейбольная пляцоўка і абсталяваныя зоны адпачынку. Пасля ад'езду удзельнікаў лакацыя застанецца жыхарам раёна.